Усім прывітання, гэта культурная сядзіба, юбілейны 60-й выпуск. І на сувязі са мной актор свабоднага тэатра Алексей Сапрыкін. Прывітанне, Алексей. Прывітанне, Павел. Вось бачыш, наш 60-й выпуск. Мы здолелі нейкім чынам за колькі, за 2 гады, напэўна, зрабіць 60 выпускаў, але сёння у нас ты сёння мы з тобой удвох. Да. Да, збіраем. Інтымная атмасфера. На жаль, ну. І тым не менш, да тэмы нашай праграмы, якую я сфармуляваў 2 словамі, забыць Лукашэнку. Справа ў тым, што грамадзянская супольнасць днямі звярнулася да ўсіх, хто мае дачыненне да медыасферы, да адмінаў тэлеграм-каналаў, да незалежных медыяў, да блогераў, да інфлюэнсераў, да, з прапановай, з заклікам больш не тыражаваць нейкую афіцыйную павестку, афіцыйную прапаганду, больш не рэагаваць на інтэрвенцыі вербальныя з боку уладаў, словам, забыць ўсё тое, не звяртаць увагі на ўсё тое, што распаўсюджвае дзяржаўная прапагандысцкая машына. Гэта адразу... А вось... Так. Паша, да. Ты кажаш, грамадзянская супольнасць. Наш такая-то вялікі панятак азначэння грамадзянскай супольнасці. Ёсць канкрэтныя, напэўна, асобы, якія... Я бачыў Франак Вячорка, Антон Матолька, напрыклад, да, вось даволі ўплывовыя асобы і блогеры, у прынцыпе, якіх чытаюць сотні тысяч чалавек. Вось, і да якіх... прадстаўнікамі грамадзянскай супольнасці. Ну, вядома, як жа яшчэ. Блогер, таксама, в пэўным сэнсе, сродак масавай інфармацыі. Ну, і Франак Вячорка, не будзем забываць пра ягоныя медыа справы. Ну, а што, актывісты... Таксама звязаны ён... Актывісты хіба не прадстаўнікі грамадзянскай супольнасці? Я гучу пазней. Добра, я лічу, што актывісты это такія ж прадстаўнікі грамадзянскай супольнасці, як у прынцыпе і мы з табой. У чым праблема ўвогуле? Чаму трэба не звяртаць увагу на тое, што распаўсюджвае там Белта і гэтак далей? Сэнс у тым, што праведзенае даследаванне, якое вынікам сваім агучыла наступнае. Недзяржаўныя медыі, яны вельмі вялікі ўнёсак робяць у тое, у распаўсюд інфармацыі пра Лукашэнку, у распаўсюд інфармацыі пра рэпрэсіі, да? І ў выніку у пратэстоўцаў апускаюцца рукі, калі яны і з дзяржаўных медыяў, хто іх чытае, там, і з тэлевізара, хто глядзіць, і ў сваю чаргу і з недзяржаўных медыяў атрымліваюць адну і тую ж інфармацыю, і гэта інфармацыя з аднаго боку даволі песімістычная, а з іншага боку гэта тая інфармацыя, распаўсюд якой выгадны беларускім уладам цяперашнім, іначай бы яны яе не распаўсюджвалі. Рукі апускаюцца, ствараецца ўражанне, што няма у пратэстаў патэнцыялу, ствараецца ўражанне, што ўсіх ужо пахапалі, все, капец. Можна заварочвацца ў прасціну, як казаў мой выкладчык па дапрызыўнай падрыхтоўцы, і паціху паўсці у кірунку могілак, каб аблегчыць задачу не ведаю нават каму. Вось такі цымес у іх прапановы. Але я крыху з гэтым не згодны. І асабліва я не згодны з тым, што са мной адбывалася ўчора, калі я апублікаваў у сваім фейсбуку жарт пра Канстытуцыю. Жарт быў пра тое, што ёсць у Канстытуцыі такі артыкул пра крыніцу ўлады. У нашай беларускай Канстытуцыі напісана, што крыніцай улады адзінай з'яўляецца беларускі народ, а я напісаў, што адзінай крыніцай улады па новай Канстытуцыі, якая зараз недзе там у закрамах, у калідорах, у кулуарах рыхтуецца, адзінай крыніцай улады будзе Трафімова крыніца. І прамацаваў да гэтага, каб было зразумела, што такое Трафімова крыніца. Гэта такі вадаём на радзіме Александра Лукашэнкі. Да, прамацаваў фотку з Лукашэнкам, якую зрабіла інфармагенцтва Белта. І пачалося. Навошта вы гэта тыражуеце? Навошта тут гэтая фотка? Вось зараз бы ў 2021 годзе рэпосціць фоткі з Белты.
баню на 30 дзён першы раз тебе Паша за ўсё сваё жыццё, таму што задалбалі і так далей. Ну мне тут просто натуральны гнеў. Я бачу, Што гэта за наезды? Лайкнуў жарт. Вось насамрэч я падумаў, канешне, пасля лайкнуў бан, ах ты гад. Я падумаў пасля, што, канешне, я жарт зрабіў не такім, як ён мусіў быць. Трэба было напісаць, што адзінай крыніцай улады у Беларусі будзе крыніца моцная. Вось, але ўсё ж такі жарт атрымаўся больш палітычным, і вось Трафімова крыніца яго у зусім іншую плоскасць абмеркавання зрушыла. І вось тут у мяне пачаліся пытанні: а ці не ёсць такі наезд на недзяржаўныя медыі, на інфлюэнсераў, на блогераў, ці не ёсць увогуле спроба прадыктаваць, што пісаць у Фейсбуку, што не пісаць у Фейсбуку, пра што здымаць відосы, пра што не здымаць відосы, да? Ці не ёсць гэта прыкметай несвабоды слова, навязвання нейкага гледзяшча ўжо з іншага, з пратэстоўскага боку, ну і па вялікім рахунку такой цэнзуры? Ты, Алексей, лайкнуў бан, значит, ты лічыш ўсё ж такі па-іншаму, да? Не, мне просто вось эта тэма з узгадваннем, неузгадваннем, яна мяне турбуе і турбавала даволі даўно. Я выказваў неаднаразова, можа быць, не публічна гэтую сваю пазіцыю пра неўзгадванне. Тым больш, што вось, я не ведаю, ёсць у нас лічэнне, колькі разоў ты за свой спіч сказаў слова Лукашенко за гэты эфір, да? І у загаловак нашага сённяшняга падкасту таксама, вось з чым я не вельмі згодны. Але пра Facebook, мне здаецца, это такая фундаментальная беларуская праблема медыасупольнасці і Facebook супольнасці перадусім, пра тое, што трэба пісаць, як трэба пісаць, хто піша, хто не піша, за каго супраць. Это вось у інтэрнэце кожны ж мае сваё меркаванне, кожны правы, кожны думае, што ён мусіць выказацца на тое ці іншае пытанне. Таму вось час ад часу, я б нават сказаў, а яшчэ ў інтэрнэце могуць паслаць, ведаеш? Спрэчкі, трачкі нашы любімыя і все, што з гэтым звязана. Ну, не падабаецца табе глядзець, што піша, што посціць Павел Свярлоў, якія жарты. Ну, не глядзі, адпішыся спакойна, не трэба гэта ведаць усяму свету, насамрэч. Ну, я, напрыклад, уже таксама даўно адпісаўся, хто посціл кожны крок, кожны ўздых, кожны прыём ежы і все астатняе. Ну, я ад гэтага адпісаўся даўно і не вырашыў патрэбным выказаць гэта ў публічнай прасторе. Дарэчы, мы ў жывым эфіры. Можна далучацца да нашага абмеркавання, асабліва тут пытанне такое дыскусійнае, да? Пытанне, ці мусяць усё ж такі, напрыклад, звузім недзяржаўныя медыі пісаць пра тое, што робіць Лукашенко, што адбываецца ў краіне праз актыўнасць уладаў. Другое пытанне, ці мусяць недзяржаўныя медыі тыражаваць, напрыклад, інфармацыю, якую следчы камітэт кожны дзень дае, пракуратура кожны дзень дае, пра тое, што скончанае тое ці іншае расследаванне, перададзеная тая ці іншая справа ў суд, Губазік затрымаў чарговых адмінаў тэлеграм-чатаў, так? Сапраўды інфармацыя сумная, сапраўды яна мусіць, канешне, бентэжыць, але гэта адбываецца, да? Вось пра гэта, калі ласка, пішыце нам проста цяпер там, дзе вы бачыце гэты эфір, у Ютубе, на Фейсбуку, у іншых соцсетках, і мы гэтыя пытанні ці вашыя рэплікі будзем натуральна агучваць. Ты вось загаловак не ўпадабаў. Давай я яшчэ пра загаловак. Забыць Лукашэнку, да? Вось ты не пазнаў у гэтым загалоўку алюзію на вядомую назву «Забыць Герастрата», да?
Пазнаў, да? Я пазнаў. Пазнаў. То бок ты разумееш, што калі мы пішам вось так вось забыць Лукашэнку, да, мы кантэкст падцягваем пад гэта, да, і гэта насамрэч спроба крытычна пераасэнсаваць, да, і прозвішча Лукашенка, і яго постаць, да, і гэта насамрэч нефіговы намёк на тое, што ну, калі я прыдумляў гэтую назву, я намякаю на тое, што Лукашенко... Герастрат што зрабіў? Ён так зайздросціў прыгажосці храма Афіны, што пайшоў і спаліў яго. Да? І што тут можна прачытаць, да, у гэтай назве? Што Лукашенко так зайздросціць прыгажосці той новай Беларусі, якую мы будуем, што ён вынішчае яе ўсімі яму дасяжнымі метадамі. Але у той жа час, калі мы спрабуем яго забыць, мы паўтараем увесь час яго прозвішча, дакладна так жа, як калі грамадзяне Афінаў пастанавілі, што прозвішча Герастрата мусіць быць вынішчанае, сцёртае, забытае, да, гэта у сваю чаргу змусіла паўтараць яго далей і далей і далей і далей. Так немагчыма. Немагчыма забыць наўмысна, разумееце? Вось у чым тут сутнасць. Магчыма, ведаеш што? Шмат хто, это яшчэ, я думаю, да падзеяў, вось, ну, колькі год прайшоў ужо, калі пачаўся каранавірус, якраз такі, потым лета, вясна, лета, восень, да, выбарчыя падзеі, поствыбарчыя падзеі. Але да гэтага шмат людзей жылі ў нейкай паралельнай Беларусі, паралельнай рэчаіснасці, не сутыкаліся з дзяржаўнымі структурамі, не сутыкаліся там, асоба там, ні з гэтым, ні з гэтым, ні з гэтым, з чым мусім сутыкацца зараз. І спакойна сабе жылі сваім жыццём ва ўнутранай міграцыі і некепска так жылі, нічога іх не турбавала, таму што імі не цікавіліся да таго моманту. Яны нічым не цікавіліся, імі не цікавіліся, і вось спакойненька так все жылі. Ну, не ўспамінаюся ні пра каго. Ведаеш, пакуль імі не пацікавіўся каранавірус. Я так разумею, ты на гэта намякаеш. Да. Ну, каранавірус, з гэтага ўсё пачалося, безумоўна, але потым на гэтай глебе ўжо ком снежны пачаў ператварацца ў сапраўдную лавіну. Вось. Але... Што тычыцца яшчэ дыскусійнае пытанне, ты паставіў пра вартасць узгадванняў. Насамрэч у незалежнай прэсе, у незалежных ресурсах. Насамрэч тут на гэтым-то і раней, мне здаецца, будавалася і цяпер будуецца, не сказал бы я так гучна рэдакцыйная палітыка, але тое-сёе у сацыяльных сетках. І на гэтым гэта і Фейсбуку, і Інстаграме, і Тэлеграме. Ну, то есть это залежыць, колькасць інтэракцыі ад гэтага вельмі моцна залежыць. Лайкаў, каментароў, то бок гэта выклікае ў людзей эмоцыі, і яны, неважна якія, станоўчыя, негатыўныя, але эмоцыі. Ну, то бок ты маеш на ўвазе, што прозвішча Лукашэнкі гэта такая чырвоная ануча. Як бы калі людзі яго бачаць у загалоўку, там у падводцы ў нейкай, прыхільнікі Лукашэнкі ідуць яго бараніць, а праціўнікі Лукашэнкі ідуць яго крытыкаваць, яны сустракаюцца ў каментарах, спрачаюцца адно з адным, ну і ўсё, інтэракцыі, ахоп і гэтак далей. З псіхалогіі, что это значит, что гэтым людям на гэтага чалавека не ўсё роўна. Яны не могуць просто яго адпусціць. Таму што калі мы чалавека адпускаем, мы пра яго не думаем абсалютна ніяк. Ні добра, ні кепска. То бок мы просто яго адпускаем, яго не думаем, нуль увагі і ўсё. Я зраблю такую выснову з тваіх словаў. І у такім выпадку, калі ў беларускае грамадства і з аднаго, і з другога боку ёсць інфармацыйная залежнасць ад Лукашэнкі, я б сказаў, што это пэўны кшталт наркаманіі такой, да? Ты прачынаешся і, ну, а што там? Што там ён яшчэ? Да? Вось. І калі незалежныя медыі яго адпусцяць і перастануць пра яго пісаць,
ну ці прынамсі будуць рабіць гэта нашмат радзей, на чым вось настойваюць актывісты, так, то ўсё роўна за навінамі, па навіны пра Лукашэнку людзі пойдуць, яны будуць іх шукаць, як наркаман шукае дазняк. Да? Вось яны будуць іх шукаць і знойдуць іх там, дзе яны ёсць, у дзяржаўных медыях. І ўсё. Як бы, я не думаю, што яны пойдуць у дзяржаўныя медыі слухаць чарговыя прамовы пра там хвасты кароў там, ці пра нешта іншае, ці пра які сектар. Яны застануцца з тымі ж медамі, якім яны давяраюць, якія заваявалі пэўным чынам іх давер. Хаця тыя ж самыя медыі набілі, дзякуючы узгадванню статыстыку сабе. Набілі сабе падпісантаў, engagement і ўсё астатняе. Но гэтым нельга з гэтым паспрачацца, гэта так і ёсць. Гэта так і ёсць, безумоўна. Лукашенко ў загалоўку... Ну вот, глядзіце, мы робім тут праграму, калі мы робім яе без Лукашэнкі, яна не набірае прагляды, а калі з, набірае. Так ясна, што мы будзем рабіць з. Ну да, я думаю, што калі мы... Ну вось у Белсата ёсць кожны дзень эфір, і мне здаецца, што ну рэальна праз дзень на вокладцы гэтага эфіра на каверы ў Ютубе мы знойдзем Лукашэнку, да? Вось, таму што... Стаў бы не папулярным блогерам, экстрэмістам, до рэчы, да, хочу зазначыць. Калі б ён пастаянна не посціл «Золотое дно», стаў бы гэты фільм такім папулярным? Ну, наўрад ці. Ну, я не кажу пра фільм, пра тэлеграм-канал і пра яшчэ YouTube-канал, які пачаў развівацца да тэлеграму. Ну, канешне, іронія. Я адкрыў Белсат і, ну, першыя некалькі, карацей, вокладак з Лукашэнкам. Але я думаю, што і калі мы зойдзем на сайт Еўрарадыё, мы таксама пабачым, канешне, яго ў загалоўках і розных чыноўнікаў, там, Галоўчынку і так далей. І са Свабодай, і з нашай Нівай, я думаю, будзе тое самае, як і з Тутбаем і Сэнлайнерам. Гэта чыстая праўда. Лукашенко, ён дазваляе, ну, як ты сказаў, набіць трафік. Да? І з гледзяча бізнеса, канешне, невыгадна ад яго адмаўляцца. І гэта адна з прычын, па якой ён дагэтуль прысутнічае у тым, што пішуць, што вырабляюць незалежныя медыі. Але я вось што хачу зазначыць. Можна ж па-рознаму ставіцца да гэтай прапаганды. Можна, вось Лукашенко нешта сказаў, ну і адразу навіна. Лукашенко вот сказаў гэта, гэта і гэта. І, у прынцыпе, гэтая навіна, яна набярэ пэўную колькасць праглядаў, дзякуючы таму, што, ну, вось гэта такая папулярная персона, і ўсім цікава, што ён там смарозіў яшчэ, да? Вось, што спартовы касцюм там не яго, ну, вось, у якім ён там, што яму гадзіннік Назарбаеў падарыў. Але можна ж пайсці далей на крок, да? Можна паразважаць пра тое, што ён сказаў. Можна паспрабаваць гэта абвергнуць, і пры тым, што часам гэта абсалютна нескладана. Да? Напрыклад, калісьці Лукашенко сказаў, што ў Беларусі амаль не засталося дзіцячых дамоў. Ну, ты проста адкрываеш афіцыйную статыстыку і глядзіш, колькі ў Беларусі засталося дзіцячых дамоў. І гэта не тое, што амаль не засталося. Іх проста процьма самых розных кшталтаў. Да? Ці, напрыклад, вось ён сказаў, што гадзіннік Патэк Філіп, які ён сёння там не апрануў, яму падарыў Нурсултан Назарбаеў, а далей кажа фразу такую. Ну, і ўвогуле вы ведаеце, што прэзідэнты яны не набываюць, я так думаю, сабе гадзінніку. Да? То бок намёк на тое, што ім дарыць усім, не толькі Лукашэнку. Але Назарбаеў таксама прэзідэнт. Ён быў прэзідэнтам. І што за гадзіннік ён падарыў Лукашэнку? Калі ён не набыў гэты гадзіннік, ну, бо прэзідэнты ж не набываюць гадзіннікі, нам толькі што сказалі. Значыць, Назарбаеву гэты гадзіннік таксама падарылі. Так што ён перадарыў Лукашэнку падораны гадзіннік, да? Ну, это... Зараз 5 хвілін, кажаш, абмяркоўваеш нейкі гадзіннік. Ты маеш рацыю. Але людзі ўсё роўна будуць яго абмяркоўваць. Ўсё роўна будуць. Так можа, варта ім... Таму што людзям цікава лезці ў чыюсьці брудную бялізну у любым разе. Яны будуць абмяркоўваць Кіркорава, сёстры Груздзевых, як Артём Лук'яненка пагаліў валасы сабе,
и чему, як там кто-то там, какие-то там на каверы зрабіў на некие песни. Ну вот, людям цікаво. Ну да. Але же медыа, яно таксама не тое, што яно ж не мусіць ісці на паваду ў сваёй аўдыторыі, паважаныя медыа. Яно мусіць таксама І яны будуць абмяркоўваць незалежна ад таго, пішам мы пра гэта ці не. Таму што вось у каментарах пішуць, каго забыць? Ну да, Лукашенко. Вот. Вы забылі ўжо. Я чалавек забыў. Але вось ты падняў, мне здаецца, таксама вельмі важную рэч пра не тое, што абмеркаванне, а пра аналіз усіх словаў. Аналіз важны, мне здаецца, і ён якраз такі палягае ў рэчышчы вот этой нейкай журналісцкай місіі, якая призвана падаваць людям праўдзівую інфармацыю, і з пункту гледжання гэтага, канешне, аналіз, рэакцыя і пошук прычынна-следчых сувязяў вельмі важны, і ён мусіць быць, і вось такая інфармацыя пераасэнсаваная, яна мусіць з'яўляцца. Але тут ёсць гэта вельмі хісткая глеба, калі шчыра. Па-першае, такім чынам, аналізуючы, мы фактычна падказваем людям, што думаць. Але тым самым, у прынцыпе, займаецца дзяржаўная прапаганда. Мы можам аналізаваць і выдаваць факты, а ўжо чалавек, мы, медыа, а ўжо чалавек, глядач, слухач, сам вырашае для сябе. Ну, факт. Калі пачынаюцца разважанні Назарбаева таксама прэзідэнт, гэта, ў прынцыпе, факт. А далей ужо пачынаюцца дапушчэнні, разумееш? А па-другое, вельмі часта, што я бачу, ў прынцыпе, у папулярных і на Ютубе, і ў Тэлеграме, да, вельмі часта гэты аналіз збіваецца проста, ну, нешта накшталт, якія ж яны гавнюкі. Типа, вось яны зрабілі то-то і то-то, сказалі то-то і то-то. Ну, колькі можна? Ну, якія ж яны... Канапавая аналітыка. Да, это не тое, што аналітыка, гэта спроба выказаць сваё стаўленне, да? Але, ну, што яно? Яно, магчыма, выклікае, дарэчы, у людзей яшчэ большы рэзананс, да? Бо яны таксама не супраць выказаць сваё стаўленне, эмацыйнае, да? Вось, але гэта не аналіз, але часам вось менавіта блогераў, тэлеграм-каналы, да, хапае толькі хіба што вось на такія рэмаркі. Паглядзіце, што смарозіў Лукашенко. Ну і просто... Ну, это у фильме «Чарговае дно», да, вось, «Чарговае залатое дно пробіта». Як толькі не называли там і так, і этак, і не абража... Ну, там 10, я не ведаю, вось ім падабаецца придумлять эти образы, которые, ну, мне асабіста, хоть это не мой бок были образы, но было неприемно все ж таки слухать. Ну, як карта, яна бярэ тэкст і замест Лукашенко піша паўсюль дыктатар. Мы кажам зараз, што ёсць дзяржаўная прапаганда, ёсць антыдзяржаўная прапаганда, я это так могу назваць. А я б не назваў гэта анты... Я б вось тут вельмі хістка, я хачу цябе выправіць. Нема анты... Вось з таго боку, да, з апазіцыйнага, мне здаецца, нема антыдзяржаўнай прапаганды. І вся апозіцыя, яна не супраць беларускай дзяржавы. Все мы, і я, і Светлана Ціхановская, і нават Зенон Станіславович Пазняк, мы за суверэнную незалежную дзяржаву Рэспубліку Беларусь. Але ёсць антыуладная прапаганда, ёсць прауладная прапаганда. Ну, дзяржава это не ёсць улада? Конечно, да ты што, дзяржава і ўлада это Людовік XIV. Дзяржава гэта я, ён кажа. В прынцыпе, увесь фільм «Залатое дно», да, які яшчэ мы можам называць. Ён якраз гэты фільм, ён пра думку, што Лукашенко таксама лічыць, што дзяржава Беларусь гэта ён. І якраз такі ўлада і дзяржава, яны... Улада атаясамлівае сябе з дзяржавай. Але мы не мусім, і мы не атаясамліваем уладу і дзяржаву. Мы крытыкуем улады,
беларускія, то як яны гаспадараць у дзяржаве Рэспубліцы Беларусь. Да? Мы хочам не дзяржаву памяняць, не здаць Беларусь у Польшу ці ў Расію ці яшчэ куды-небудзь. Мы хочам у дзяржаве Беларусі памяняць уладу, якая засядзелася тут ужо 26 гадоў, уже не ведае, што рабіць. Па трэцім коле стварае холдынгі, праводзіць мадэрнізацыі. А хто мы? І гэтак далей. Хто мы? Ну, мы. Я маю на ўвазе грамадзянскую супольнасць, да якой я таксама сябе адношу. Вось. Прычым, сябе як асобу, сябе як грамадзяніна, але не сябе як прафесіянала, прадстаўніка медыяў. І вось тут яшчэ адзін важны момант для таго пытання, якое мы абмяркоўваем. Мы запрашаем сюды ў студыю Еўрарадыё Юрыя Васкрасенскага. Да? Мы неаднаразова запрашалі Макея Владимира, да? Хаця ён не прыйшоў, на жаль. І ў прынцыпе мы запрашаем і Александра Лукашэнку сюды пры нагодзе. Ды няхай прыйдзе, да? Не супраць мы былі б тут бачыць і Дмітрыя Баскова, і Ганну Эйсмонт, і іншых людзей, якія замяшаныя ў рэпрэсіях, якія адбыліся ў Беларусі. Нехта скажа, чаму вы даеце ім пляцоўку? Нам і так іх хапае у дзяржаўных медыях, да? І так хапае іх трызнення, там, іх выказванняў. Да? Але мы скажам, што тут мы можам задаць ім тыя пытанні, якія ім можам задаць толькі мы. Тут мы можам пераадрасаваць ім пытанні ад нашых гледачоў, ад нашых слухачоў. Тут мы можам задаць ім тыя пытанні, якія ім там не зададуць, на якія яны не будуць адказваць у дзяржаўных медыях. Вось дзеля чаго. Але тэхнічна, з гледзяшча людзей, якія прапануюць, заклікаюць зменшыць колькасць праўладных матэрыялаў, згадак таго, што робяць там тыя ж чыноўнікі, згадак Лукашэнкі, чыста тэхнічна сапраўды гэта будзе чарговая згадка прадстаўнікоў улады. Вось тут рэальна гэтае пытанне, яно вельмі дыскусійнае. Яно проста, на парадоксах усё. Пераб'ю. Выдатнае, да, што ты зараз скажаш, таму што гэта фактычна прынцып СМІ, прынцып медыяў. Некалькі думак, меркавання падаваць, трэцюю экспертную, допустим, як эксперта, да? І потым уже чытачы, гледачы, слухачы самі вырашаюць, што яны падтрымліваюць, што не падтрымліваюць. Але тут пытанне ёсць такое акалічнасць у іншым. А ў тым, што вы там можете даць пляцоўку, і вы можете задаць пытанне. Але, на жаль, дзяржаўныя медыі не дадуць пляцоўку ні Ціхановскай, ні каму-небудзь, ні Латушку, ні Бабарыку, не ведаю, каму-небудзь яшчэ, ні Пазняку. Ну да. Таму, што павестка скіравана на адну пэўную, тэлевізійная павестка, якая скіравана на пэўную мэтавую аўдыторыю, трапляе на іншую мэтавую аўдыторыю, а фільм «Залатое дно» па тэлевізору не пакажуць. Ты маеш на ўвазе, што тут трэба аб'ектыўнасць медыяў разглядаць у больш шырокім... Яго не ўбачыць. Алексей знік. Я маю это на ўвазе. А у больш шырокім... Не ўбачыць іншая мэтавая аўдыторыя, якая глядзіць тэлевізор. Фільм «Залатое дно». Як бы хто не стараўся. І як бы не было там мільёны праклятых. Калі ў іх няма канала першы украінскага, які паказаў гэты фільм, дарэчы. Вось. Цікавая думка для мяне тое, што трэба аб'ектыўнасць медыяў і прысутнасць розных гледзяшчаў у іх разглядаць не ў межах адной медыі, а ў межах агульнай медыапрасторы. То бок, калі ёсць дысбаланс, напрыклад, у праўладных медыях, дысбаланс на карысць уладаў вялікі, мы не дзяржаўныя, не праўладныя медыі быццам бы можам сабе дазволіць дысбаланс у іншы бок. Вот тут, мне здаецца, такое гледзяшча этыкі пытанне вельмі такое сумневае. Тады вы пачынаеце становіцца фактычна
тымі ж самымі дзяржаўнымі медыямі, толькі з іншым знакам. Ну, праваладнымі медыямі з іншай уладай, я б сказаў вось так. Да? Антыпрапагандысты – гэта таксама прапагандысты. Да? Тыя, хто заклікае, каб у навінах было менш Лукашэнкі, таксама згадваюць Лукашэнку. То бок, ну, вось галоўная выснова, мне здаецца, ад таго, ад нашых з табой стасункаў сёння, з нашай праграмы, гэта тое, што тут просто ўсё заснавана на парадоксах. Просто ўсё. І праўды, ну, абсалютна няма. Да? Я вось лічу, што ўсё ж такі згадваць Лукашэнку варта. І варта пісаць, што адбываецца ў краіне, там, ну, я не ведаю, чарговае пагашэнне крэдытаў на дрэваапрацоўку, чарговыя затрыманні, але з нейкім пераасэнсаваннем. Там вось сёння следчы камітэт скончыў справу студэнтаў, да? Супраць 12, мне здаецца, да, чалавек, затрыманых у лістападзе, якіх абвінавачваюць у арганізацыі студэнцкіх беспарадкаў. І калі мы чытаем, у чым абвінавачвалі іх, што ім закінулі, да, і што рабілі студэнты, якіх вось гэтыя арганізатары быццам бы каардынавалі. Яны збіраліся разам, перакрывалі калідоры, зрывалі вучэбны працэс, да, навучальны працэс, пелі, пляскалі ў ладкі, там скандыравалі лозунгі. Ну, і вось пра гэта трэба, мне здаецца, пісаць, але пісаць пад такім соусам. Глядзіце, якія злачынствы жахлівыя раскрыла беларускае КДБ. Студэнты шумяць і нечым не задаволеныя. Ну, мне здаецца, што так было заўсёды. Студэнты нават у савецкі час патрабавалі нечага, патрабавалі змяніць умовы навучання і гэтак далей. Да? І тут вось нам пад соусам раскрыцця мегазлачынства злачыннай групы, да, падаюць вось гэта. Ды мы мусім пра гэта пісаць, нягледзячы на тое, што, магчыма, навіна пра тое, што скончана чарговае следства і чарговыя людзі хутка апынуцца на судовай лаве, яна гэтая навіна камусьці папсуе настрой. Да? Вось. Ну, але калі мы пра гэта не напішам, ну, проста згубіцца нейкі пазл, частка пазла, частка карціны. Мне здаецца, што тут ты не паспрачаешся, да. Алексей. Вы самі вырашаеце, пра што вам пісаць, пра што вам не пісаць. І самі вырашаеце, што вашай аўдыторыі даваць, што не даваць. Так, я згадаў, што я ўвесь час рэкламаваў, што можна пакідаць пытанні, каментары. Вось, і трэба, мне здаецца, пачытаць, бо на Ютубе, напрыклад, сапраўды даволі шмат у чаце напісалі. Так. Создание своей информационной повестки можно уехать на годы за создание, я так думаю, повезет, если на сутки. Ну, то бок, камент пра тое, што каб было пра што пісаць, трэба нешта зрабіць, а нешта зрабіць у нашай дзяржаве гэта лёгка будзе інтэрпрэтаванае ўладамі як правапарушэнне ці злачынства. Ці не ператворцца незалежныя СМІ ў прапагандысцкія прылады пратэсту, калі такую самацэнзуру практыкаваць? Класнае пытанне. Ну вось, глядзіце, это... Мы меркавалі трошкі. Да, ну то, што адбывалася, да, насамрэч можна крыху шырэй узяць, да, Святлана Ціханаўская, яна як Дон Кіхот з рыцарскімі прынцыпамі, змагаецца супраць велікана, да, супраць млына, супраць ветрака, да, у якога ніякіх прынцыпаў няма, ён проста херачыць лопасцямі, да, вось. І да, незалежныя СМІ не ператвараюцца ў прапагандысцкія і ў выніку у пэўным сэнсе прайграюць пэўную аўдыторыю прапагандзе. Пример. Вместо обсуждения проекта Конституции штаба Тихановской все дружно обсуждают, сколько раз упал лыжник на лыжне. Штаб Ціханаўскай прапанаваў новы праект Канстытуцыі, я б нават іншы прыклад. Усе абмяркоўваюць, што там за нараду па Канстытуцыі правёў Александр Лукашенко і хто ўвайшоў у склад яго канстытуцыйнай камісіі.
дадам, я хоць это не абмярковваў, просто я не ведаю, ці заўважылі людзі, што лыжнік, які падаў, быў у бела-чырвоным. Ён быў бела-чырвоным, а яшчэ сёння выкрылі, што ён І хакеіст. падаў. Вось. Канспіралагічныя тэорыі. Ну, пачынаецца, да. Паставілі хакеіста на лыжы, а ён чамусьці вот. Ну, лыжы не коньки. Цензура только одна – непринятие узурпатора и нежелание про него читать в медиа. Народ не хочет про него даже обсуждать. А вы, коль СМИ, должны чувствовать общественное настроение. Ну, вось мы про это казали, мы не адчуваем, что народ не хоча про яго абмяркоўваць. Як раз таки народ хоча, і толькі тым і займаецца, што і абмяркоўвае. Канешне, вось менавіта пераламіць гэтую тэндэнцыю і хочуць людзі, якія заклікаюць нас паменей пра яго пісаць. Але ці будзе тут эфект? Ці будуць людзі меней абмяркоўваць Лукашэнку, калі ён знікне з недзяржаўных медыяў, ну ці там зменшыцца? Все роўна будуць, як наркаманы, шукаць дозу Лукашэнкі. Чаму у актывістаў з'яўляецца думка пра цэнзуру да незалежных СМІ ў той час, як дыскурс, што ўлады прайгралі YouTube, Telegram і ЗМІ прастору? Ну, не разумею тут гэтага пытання. Ці прайгралі ўлады YouTube і Telegram? Ну, прайгралі, ў прынцыпе, да. Ну, слухай. Яны паўсюль з'яўляюцца. Але паўсюль. Ага, ты лічыш, што не прайгралі. То бок, все роўна Лукашенко з'яўляецца паўсюль. На YouTube, у Телеграме і так далее. Цытаванне яго, я думаю, больше, чым індекс цытавання любого іншага беларуса. Белорусский. Да, что-то мы не видели уважительного отношения по отношению к нам и нашим лидерам. Для них мы протестуны беглые, наркоманы и проститутки. Такое же отношение должно быть и к ним. Ну, вось цікава, что незалежныя медыа яны не транслююць падобнае стаўленне да Лукашэнкі і яго прыхільнікаў. Напрыклад, мы вельмі доўга на Еўрарадыё сумняваліся, ці называць іх ябацькамі. Пакуль гэты ваенком з Гомельскай вобласці сам не сказаў у эфиры у Маркова, что ён ебатька, все нормально, типа, ребята. Ну, мы такие, можа, яны пакрыўдзяцца, можа, мы не маем права, да? Вось, ну, цяпер, у прынцыпе, маем, да, калі яны самі такія, окей, мы ябатькі. Эти новости... А мне тады пытанне... Так. А мне пытанне, папярэдні каментатар, а чым тады тыя людзі, якія будуць зняважліва ставіцца да іншых людзей, будуць адрознівацца да тых, хто называе працістуны, там, змагар'ё, там, вот это все змагар'ё. Чым гэтыя людзі адносяцца ад тых людзей? Згодна, ўсё ж таки хацелася падрознівацца. Чым гэтыя людзі ад аднаго адрозніваюцца? Не здаецца, нічым. Вось, як бы ў рыфму твоим разважанням «оскорбляй, не оскорбляй, а вот сыны не там». Эти новости с судами и арестами – это единицы, а разносят как будто сотни тысяч. Я с августа твердил и писал: прекратите пугать народ, если вы рупор пропаганды. Наверное, если вы не рупор пропаганды, мусила быть, да? Ну, так, сапраўды. Мне здаецца, што тыя, хто чытаюць навіны, яны разумеюць, што пратэставалі там 16 жніўня 200 000 чалавек, а затрымана, ну, цяпер, да, і крымінальныя справы пачатыя супраць 2000, да, гэта 1%. Сапраўды не так-то і шмат у працэнтных адносінах судоў. Хаця, конечно, лічыць людзей у працэнтах гэта вельмі, як бы сказаць, шлях такі непэўны, да, мутны. Все ж таки кожны чалавек важны, і кожная вось гэтая гісторыя суда. Гэта трагедыя, няхай сабе іх і адзінкі. Вось, але, ну, да, улады не змаглі пакараць і там 10% долю тых, хто пратэставаў, хто выходзіў на гэтыя пратэсты. Хорошо, а колькі людзей з'ехала? Вось таксама мне здаецца вельмі красамоўная лічба, таму што это таксама адпавядае. Шмат. Што тыя людзі, якія з'ехалі, яны пэўным чынам выключыліся з гульні. Выключыліся, яны таксама пэўным чынам ахвяры сітуацыі, безумоўна. Да. Ну, і пра іх таксама, мне здаецца, трэба пісаць. Хаця таксама хто-небудзь можа сказаць, што калі вы пішаце пра тое, як з'ехалі мае сябры, там, мае знаёмыя, гэта псуе настрой. Ну, але гэта фактор рэчаіснасці. Мне гукарэжысёр наш падказвае, што у нас... А што не псаваць настрой? Думаць,
ой, зараз тут перамога блізка. Ну, а калі насамрэч сітуацыя іншая, навошта падмяняць? Это падмена паняцця атрымліваецца. Ну да, не трэба апранаць ружовыя акуляры, не трэба падманваць сябе. З іншага боку, канешне, не трэба, мне здаецца, чытаючы навіны, неяк прымаць іх вельмі блізка да сэрца і впадаць в дэпрэсію і сумаваць. Навіны — гэта фактор рэчаіснасці, з іх трэба рабіць высновы. Менавіта я таму за тое, каб пісаць і казаць пра ўсё. Калі не будзе поўнай карціны у чалавека, ён не зможа зрабіць адэкватныя высновы. Калі будзе карціна больш поўная, ён адэкватныя высновы зрабіць зможа і адпаведна прыняць нейкае рашэнне вернае для сябе і у сваёй сітуацыі. Так, дачытаю я крыху каментароў. Калі мы супраць Лукашэнкі, то мы супраць дзяржавы аўтаматычна, бо ён зросся з ёю, абсалютна цалкам не згодны. Трэба іх якраз такі свядомасці людзей раз'яднаць, а пажадана і ў свядомасці самога Лукашэнкі. Усе дзяржаўныя медыі, яны працуюць якраз такі на тое, каб нейкім ускосным чынам, але даць нам зразумець, што Лукашэнка — гэта і ёсць дзяржава, што без Лукашэнкі дзяржавы не будзе. Нават пайшла ўжо такая рыторыка, што нейкі быў там ці семінар, ці форум, ці што, 25 гадоў незалежнасці Беларусі, ці праект там у нейкім дзяржаўным медыі, хаця незалежнасці Беларусі сёння спаўняецца сёлета 30 гадоў. Да? Вось. Ну, але 25. Адлік з 94-го года цяпер ім вядзецца. 96-го, пасля рэферэндуму пра змену Канстытуцыі. Тут ужо можна спрачацца. Крацей, якраз такі сэнс у тым, каб даводзіць, што мы не супраць дзяржавы, мы за тое, каб у ёй была ўзноўленая змяняльнасць уладаў, звычайна для дэмакратыі, для дэмакратычнага строю. Ну, тут ёсць каментары, канешне, і правакацыйныя. Амаль дачытаў. Бывало у меня так, что годами не заходил на белорусские СМИ. Ну, я так думаю, что, значит, черпали информацию из неких іншых. Это так само небяспечна праз третьи руки здабывать информацию про то, что отбывается в Беларуси. Как можно победить безоружным людям вооруженных бандитов? Пришли под стены Бастилии, прокричали и ушли. Вот напугали. Я думаю, что мы этому так само присвятим некую программу культуры пратэстаў, пратэстам без зброі, пратэстам са зброяй. Тут хочу просто згадаць одну класную тэорыю ад палітолага Іларыонава. Ён кажа, што 0,05% людзей са зброяй могуць тэрарызаваць астатнія 99,95 людзей без зброі паспяхова. І гэта менавіта тое, што мы назіраем у Беларусі. Так, на жаль, людзі, у которых зброя, нават калі іх вельмі нешмат, яны могуць усіх астатніх паставіць на калені пры жаданні. Не факт, што калі нехта з 99,95% прынясе зброю, гэта скончыцца перамогай ці нечым добрым. Я ўсё ж такі прыхільнік мірных пераменаў, нават калі яны не вельмі хуткія. Дачытаў я каментары на Ютубе. Гэта значыць, што ў прынцыпе доўг перад нашымі слухачамі, гледачамі выкананы, Алексей, і трэба развітвацца. Калі ёсць у цябе нейкая выснова, а то я без спынення трынжу, забіў эфір увесь сабой. Вось, прабач. Забіў каментарамі. Ну і каментарамі, да, ў прынцыпе, іх трэба было прачытаць. Няма у мяне там рэч, таму што я думаю, что мы зрабілі важную дыскусію, распачалі, працягнулі, калі яна раней распачата. І тут кожнаму чалавеку ўсё ж такі трэба для сябе вызначыцца. Ёсць, як это ў Гаррі Поттэры было, да, час выбіраць паміж тым, што лёгка, і тым, што правільна. Вось, таму кожны выбірае свой шлях, кожны вырашае узгадваць, з кім жыць, каго ўзгадваць, што чытаць, што посціць, і як гэта ўсё потым будзе адбівацца на псіхалагічным, на фізічным і на якім-небудзь маральным там становішчы. Падтрымаю Алексея. Вось і ўсё.
Галоўнае гэта спажываць інфармацыю з медыяў свядома. З якіх вы медыяў робіце гэта, з залежных, з незалежных, да? Гэта, у прынцыпе, ўжо справа другая і трэцяя. Нават гледзячы АНТ, вязні у следчых ізалятарах маглі зрабіць высновы пра маштабы пратэстаў, якія працягваюцца. Хаця там гэтыя пратэсты паліваліся брудам. Нават чытаючы пра Лукашэнку ў незалежных медыях, можна зразумець, дзеля чаго і з якімі думкамі яны пра яго пішуць. Пафасная кропка ў нашай сённяшняй культурнай сядзібе. Алексей Сапрыкін, Павел Свярдлоў былі сёння з вамі ў жывым эфіры. Калі ўсё будзе добра, на наступным тыдні культурная сядзіба нумар 61. Да пабачэння. Пакуль.